Прывід дэвальвацыі вярнуўся ў Беларусь. Так, не здзіўляйцеся. Справа выглядае менавіта так, нягледзячы на тое, што долар у пятніцу апускаўся на біржы да 3 рублёў і 26 копеек. Што гэта значыць? Часовае ўмацаванне беларускага рубля наўпрост звязанае са званком Трампа Пуціну. Расійскі валютны рынок адрэагаваў выключна эмацыйна і апусціўся на ўзровень 90 рублёў за амерыканскую валюту. Ці азначае гэты званок заканчэнне вайны? Не. Зняццё санкцыяў? Не. Развязанне праблемаў расійскай эканомікі? Не. Не і яшчэ раз не. І калі у вас сёння ёсць магчымасць памяняць беларускія рублі на долары, мяняйце. Гэта працягнецца толькі пару дзён. Чаму я ў гэтым так упэўнены? Зусім нядаўна Лукашенко патрабаваў разабрацца з вывадам валюты з краіны. І гэтым тыднем Нацыянальны банк патлумачыў нам прычыну такой пільнай увагі. Сальда вонкавага гандлю за 2024 год склалася адмоўным, але якім адмоўным? Мінус 1 мільярд 300 мільёнаў долараў.